На ўваходзе ў аэрапорт пільны санітарны кантроль. У руках спецыялістаў цеплавізары, якія ў лічаныя імгненні вылучаюць людзей з павышанай тэмпературай. Па перадпалётных шэрагах ля стойкі рэгістрацыі ў аэрапорце жартуюць засумавалі. Бадзёры настрой і ў турыстаў. Нездарма. Напярэдадні 10 дзён адпачынку ў турэцкай Анталии. Мы можем себе позволить даже бюджетный турист такой поехать, отдохнуть. Море хорошая, погода. В этом году брала первый раз с Бреста лечу, потому что цена очень такая относительно приемлемая для нас. Я всегда летала с Украины или с Польши. Цена была намного ниже. А сейчас даже вылеты такие с Минска, они сопоставимы с брестскими ценами. Вот, поэтому, естественно, с дома 2 часа и все, и вот я уже через 2 часа буду в Анталии. С сыном, женой, с тещей лечу. Ну, надо отдохнуть, жена беременна вторым. Решили перед родами немножко отдохнуть. В Стамбуле были много раз, там очень интересно. Вообще Турция уникальная страна, очень интересная. Не раз посещали и всегда довольны оставались. Папярэдні рэйс, які ажыццяўлялі ў брэсцкім аэрапорце, адбыўся ажно ў сакавіку. Пасля некалькіх месяцаў вымушаны перапынак. В этом месяце будут выполнены 2 рейса 20 и 30 числа. С соблюдением всех мер безопасности для того, чтобы предотвратить распространение заражения COVID-19. Ну и планируем, что в августе месяце у нас еще добавится 2 направления Египта. Месцаў на борце Брэст-Анталія 189, і ўсе яны занятыя. Абавязковы аксесуар для пасажыраў – маска. Яна павінна быць на працягу ўсяго палёта. Дарэчы, турыстам, якія адпраўляюцца ў Турцыю, даведкі аб адсутнасці каранавірусу не патрэбны. Адпачываючыя спадзяюцца, інфекцыя іх такі чаканы адпачынак не азмрочыць.